У нядзелю Божай міласэрнасці, якую каталіцкі касцёл у гэтым годзе адзначыў 8 красавіка, у парафіі Божай міласэрнасці ў Пагошчы, што ў відзеўскім дэканаце, адзначылі адпустовы фэст. На ўрачыстасць у касцёле сабраліся мясцовыя вернікі, а таксама госці з Браслава, Глыбокага і іншых навакольных парафій. Прыбылі таксама і святары, айцец Чэслаў Курэчка з Росіцы, ксёндз Вячаслаў Пяльнік з Ідолты і айцец Анджэй Бочар з Далёкіх. Святая імша распачалася о 14 гадзіне. З прывітальным словам да вернікаў звярнуўся пробашч парафіі ксёндз Славамір Самковіч. Ён падзякаваў святарам за прысутнасць і папрасіў айца Чэслава ўзначаліць святую імшу і прамовіць слова. Урачыстасць сваім спевам упрыгожваў парафіяльны хор з Браслава пад кіраўніцтвам арганісткі Інны Сапун. Ты поверил, были один сердцем и душой, и никто не называл властным ничего своемости своей, якая надежда ему. Читание перших посланий святого апостола Яна. Милование. Кожен, хто вірить, що Єсус є Месія. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Ксёндз Вячаслаў прачытаў Евангелие, якое было прысвечана падзеям першай нядзелі пасля Воскресення Хрыста. Апостол Фома сказаў, што не паверыць ва ўваскрасенне Пана, пакуль не ўкладзе ў яго раны пальцы. Езус прапаноўвае яму гэта зрабіць і кажа: «Ты паверыў, бо мяне ўбачыў. Шчаслівыя тыя, якія не бачылі мяне, а паверылі». У сваім слове да вернікаў айцец Чэслаў звярнуў увагу на тое, што нам трэба кожны дзень працаваць над нашай верай. Імша гэта сустрэча з Езусам Уваскрослым, таму трэба не прапускаць нагоды пабыць на гэтай сустрэчы. Нам трэба часцей углядацца ў крыж, каб паразважаць над жыццём і мукай Пана. Бо зараз у сучасным свеце нам часта для гэтага не хапае часу. Калі не хапае часу, то можа трэба менш глядзець тэлевізар ці інтэрнэт, бо ўсяго там не перагледзіш, а кожны дзень хоць нейкі момант прысвяціць збаўцу. Трэба пераадолець холад нашай веры, адзначыў святар напрыканцы гаміліі, і кожны дзень працаваць над яе ўзмацненнем. Калі наша вера моцная, то Бог тады робіць у нашым жыцці цуды. Таму трэба паступаць так, каб наше жыццё было прыгожым спевам на хвалу Уваскрослага Езуса. Хочацца адзначыць, што алтар у храме быў вельмі прыгожа ўбраны. Вельмі незвычайна глядзеліся два пасхальныя яйкі, якія былі выкладзены з кветак. Толькі падышоўшы вельмі блізка, можна заўважыць, што кветкі зробленыя з папяровых сурвэтак, а стварылі гэтую прыгажосць парафіяне з Пагошчы. Кожная яйка склалася з 450 кветак. Гэта трэба зрабіць было 900 кветачак, скруціць іх, пафарбаваць, сабраць да месца і аформіць. Але праца таго каштавала, усе любаваліся гэтай прыгажосцю. На заканчэнні святой імшы вернікі памаліліся літанні да Божай міласэрнасці і прайшлі эўхарыстычнай працэсіі вакол святыні.
пасля праспяванага гімна «Цябе Бога праслаўляем» айцец Чэслаў блаславіў усіх найсвяцейшым сакраментам, а хор з Браслава выканаў яшчэ некалькі прыгожых велікодных спеваў. О,